Усім прывітанне, мяне зовут Руслан Кулевіч, і я рады паведаміць вам, што хутка выйдзе моя другая кніга пад назвай «Гісторыя з гродзенскіх вуліц». На першую кнігу мы збіралі грошы праз краўфандынг, а на другую будзем таксама збіраць грошы з дапамогай нашых чытачоў. У другой кнізе будзе ўдвая больш успамінаў, чым у першай кнізе. Гісторыі ўжо самі мяне знаходзілі, можна сказаць, гродзенцы прыходзілі да мяне ў офіс. Разам з успамінамі я збіраю і здымкі. Цягам 19 года я назбіраў, можа, каля 200-300 старых здымкаў, і іх усіх таксама можна будзе пабачыць у кнізе. Я сам ездзіў у Польшу і шукаў там гродзенцаў, якія з'ехалі з горада адразу пасля вайны. Вось гэта тыя гродзенцы, пра якіх я пішу. Гэта тыя старыя здымкі, якія я збіраю. На іх мы можам пабачыць, як гродзенцы апраналіся ў тыя гады, на чым ездзілі. Калі вы патрымаеце нас на краўфандынгі, вы атрымаеце кнігу значна танней, а таксама розныя падарункі ад рэдакцыі «Гродна Лайф».